Ці ведалі вы, што адзін з самых вядомых фатографаў Парыжа пачатку 20-го стагоддзя нарадзіўся ў Гродні? Пётр Шумаў, чалавек, які здымаў Аўгуста Радэна, Марка Шагала і нават Альберта Эйнштэйна. Але яго жыццё пачыналася зусім не ў раскошных парыжскіх салонах, а ў беларускім горадзе Гродна. Калі цікава яго гісторыя, то стаўце падабайку, падпісвайцеся на канал і мы пачынаем. Гісторыя Пятра Шумава пачынаецца ў 1872 годзе. Ён нарадзіўся ў дваранскай сям'і, але нягледзячы на сваё паходжанне, ён выбраў нялёгкі шлях. Яшчэ ў маладыя гады Пётр далучыўся да рэвалюцыйнага руху і трапіў пад увагу царскіх уладаў. 7 разоў яго арыштоўвалі і сумарна ён правёў у турме 4 гады. У 1907 годзе, ратуючыся ад пагрозы катаргі, Шумаў пакінуў Гродна і эміграваў у Францыю. Менавіта ў Парыжы ён знаходзіць сваё прызванне – фатаграфію. Спачатку ён працаваў памочнікам у фатаграфічнай майстэрні, але вельмі хутка адкрыў уласную студыю. Акрамя фатаграфіі, Шумаў быў вядомы сваімі эксперыментамі ў мастацтве. Яму належыць вынаходніцтва арыгінальнага метаду мастацкага адлюстравання, які атрымаў назву буашумаў. Гэта інкрустацыя на дрэве, выкананая на аснове фатаграфіі. Выкарыстоўваючы фотапартрэт як аснову, майстар пераносіў на драўляную паверхню галоўныя контуры і лініі твару, выразаў тонкія пялёсткі з розных парод дрэва і укладваў іх шчыльна адзін да аднаго, так, каб тоныя цені перацякалі паміж сабой, утвараючы інкруставаны партрэт. Дзякуючы прафесійнаму падыходу і мастацкаму густу, яго кліентамі сталі вядомыя творчыя дзеячы. Яго фотаапаратам былі зняты такія знакамітыя асобы, як мастак Марк Шагал, фізік Альберт Эйнштэйн і паэтка Марына Цвятаева. Пётр стаў вядомым фотографам, дзякуючы сваёй здольнасці ствараць не толькі дакладныя, але і эмацыйныя партрэты, якія выклікалі захапленне. Яго майстэрня хутка атрымала вядомасць і фатаграфаваць у Шумава лічылася прэстыжным, бо кліенты ведалі, што ён здолее падкрэсліць унікальныя рысы іх асобы і характару. Найважнейшым кліентам Шумава стаў знакаміты скульптар і мастак Аўгуст Радэн, адзін з творцаў і самых яскравых прадстаўнікоў імпрэсіянізма. Ад 1908 года аж да смерці Радэна ў 1917 годзе Шумаў зрабіў 149 здымкаў яго твораў і 58 прац, на якіх занатаваў вялікага француза ў розных сітуацыях. Акрамя таго, Шумаў рэгулярна ўдзельнічаў у культурных падзеях, дзе рабіў фотарэпартажы, якія захоўваюць атмасферу таго часу. За сваю дзейнасць ён атрымаў міжнароднае прызнанне і некалькі ўзнагарод на выставах. З-за эканамічнага крызісу 1929 года майстар вымушаны быў зачыніць сваю майстэрню. У 1934 годзе разам з сям'ёй ён выехаў з Парыжа і пасяліўся ў польскім горадзе Лодзь, дзе працаваў кансультантам на вялікім хімічным заводзе. На жаль, праз 2 гады ў 1936 годзе ён памёр, пакінуўшы пасля сябе багатую спадчыну, сотні фотаздымкаў, якія цяпер знаходзяцца ў розных архівах і музеях. У 2019 годзе ў Гродні адбылася выстава яго фотаздымкаў. Яна дазволіла гараджанам упершыню ўбачыць арыгінальныя працы Шумава, якія раней лічыліся страчанымі або знаходзіліся ў прыватных калекцыях і музеях за мяжой. Гэтая падзея падкрэсліла важнасць фотографа для гісторыі горада і стала знакавай у папулярызацыі яго творчасці. А пра каго з гродзенцаў вам было б яшчэ цікава даведацца? Пішыце ў каментарах. А яшчэ больш цікавостак пра ўраджэнцаў Гродна і не толькі можна знайсці на нашых старонках у Telegram і Instagram. А каманда праекта Гродна 1127 будзе вельмі ўдзячна за вашу падтрымку на Buy Me a Coffee. Усе спасылкі шукайце ў апісанні пад відэа.